Галоўную адзнаку эфектыўнасці камунальных служб выносіць спажывец, таму разгляд тэмы праходзіў менавіта праз прызму рэалізацыі патрабаванняў дырэктывы прэзідэнта нумар 2 аб дебюрократызацыі дзяржаўнага апарата і павышэнні якасці забеспячэння жыццядзейнасці насельніцтва. Якаснае аказанне паслуг, своечасовае выніковае рэагаванне на звароты насельніцтва павінны быць асноўнымі прынцыпамі ў рабоце камунальных служб, падкрэслівае старшыня аблвыканкама Анатоль Лис. Між тым практыка паказвае, да ідэалу пакуль далёка. Количество поступающих от граждан жалоб по вопросам жилищно-коммунального хозяйства велико и свидетельствует о том, что работа с населением данной отрасли, в том числе по реализации директивы президента номер 2, является недостаточной. Так, в течение последних 2 лет 35% обращений, поступивших в облисполком, касаются сферы ЖКХ. И это подтверждается и на личных приемах, которые проводят члены исполкома. У самой жыллёва-камунальную гаспадарку в области за 9 месяцев гэтага года с проблемами звернулись без малого 5000 человек. Анализ тематики обращений, поступивших за 9 месяцев 2018 года, показал, что эксплуатация и ремонт жилищного фонда волнует 33% обратившихся, консультации, разъяснения и другие вопросы 26%, благоустройство, освещение, саночистка и уборка 23%, оплата жилищно-коммунальных услуг 13%, эксплуатация наружных систем водоснабжения и канализации 3%, жалобы на действия должностных лиц 1%, вопросы бытового обслуживания 1%. На пасяджэнні абмяркоўвалі і новы вопыт прыёму зваротаў спажыўцоў. Адзіны кантакт-цэнтр жыллёва-камунальнай гаспадаркі нядаўна пачаў дзейнічаць у Брэсце і Брэсцкім раёне. У бліжэйшы час да гэтай сістэмы падключаць усе раёны вобласці. Асноўная зручнасць для спажыўцоў – не трэба шукаць нумары асобных служб. А галоўнае, усе званкі прымаюць у Брэсце, і гэта значыць, праігнараваць зафіксаваную праблему на мясцовым узроўні ўжо не атрымаецца. Пакуль кантакт-цэнтр дзейнічае ў тэставым рэжыме, праз пэўны час будзе вынесена ацэнка яго эфектыўнасці. Но галоўнае, што патрабуецца ад камунальнікаў, якасна і своечасова аказваць паслугі. Тады і зваротаў будзе менш. Кіраўнік Брэсцкай вобласці патрабаваў выпрацаваць адзіныя крытэрыі да ацэнкі стану жылых дамоў. Схема, па якой фарміруецца чарга на капрамонт, павінна быць празрыстай, а чарговасць абаснаванай. Таксама старшыня аблвыканкама звярнуў увагу на недапушчальнасць пустых абяцанняў насельніцтву з боку кіруючых асоб і папярэдзіў аб персанальнай адказнасці кожнага за сваю работу. Аліса Грыгарчук, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».